Раніца для шэрагу менскіх кіроўцаў пачалася не з кавы. На праспекце Незалежнасці мінімум 9 аўтамабіляў трапілі ў аварыю. ДТЗ адбылося з віны 45-гадовага кіроўцы БМВ. На скрыжаванні праспекту Незалежнасці з вуліцаю Валгаградскую мужчына сутыкнуўся з двума аўтамабілямі. Пазней, выехаўшы з праезнай часткі, на скрыжаванні з вуліцаю Талбухіна наехаў яшчэ на 6 транспартавых сродкаў. Папярэдне ніхто не пацярпеў, аўты атрымалі механічныя пашкоджанні. Літва можа падоўжыць закрыццё мяжы з Беларусю. Пра гэта краіна папярэдзіла прадстаўніка амбасады Беларусі, якога выклікала напярэдадні ў Міністэрства замежных справаў. Прычына – працяг гібриднай атакі кантрабанднымі метэазондамі. МЗС нагадала часоваму паверанаму ў справах амбасады Беларусі, што ў выпадку паўторных парушэнняў дзяржаўнай мяжы Літвы з тэрыторыі Беларусі Літва пакідае за сабою права падоўжыць на больш працяглы тэрмін абмежавання на мінанне літоўска-беларускай мяжы і строга запатрабавала ад Беларусі неадкладна зрабіць захады для перадухілення такіх гібридных нападаў, якія ажыццяўляюцца з яе тэрыторыі. Новыя паветраныя шары былі зафіксаваны ў небе над Літвою 8 і 10 лістапада. Праз іх зноў прыпыняў працу аэрапорт Вільні. Ён не прымаў і не адпраўляў рэйсаў. Тым часам беларускія чыноўнікі дэманструюць клопат на камеру. Намесніца міністра здароўя Святлана Нячай наведала памежны пункт Беняконі, дзе ўжо некалькі сотняў стаяць літоўскія дальнабойнікі. Паводле чыноўніцы, для іх створаныя ўсе ўмовы ад харчавання да душаў. Очень оперативно были организованы все необходимые условия для того, чтобы люди почувствовали себя в безопасности и защищенными. Организованы оперативно и развернуты дополнительные торговые объекты, объекты общественного питания, услуги кейтеринга предоставлены. Качество пищевых продуктов, которые предоставляются, безусловно, не вызывают никакого сомнения. Пры гэтым чыноўніца чамусьці не адзначыла, што менавіта ўлады Беларусі забаранілі выезд з краіны больш як 1000 літоўскім фурам і скіравалі іх на платныя стаянкі каля памежнага пункту Беняконі. За час прастою літоўскія перавознікі выплацілі ў бюджэт краіны больш за 5 мільёнаў еўраў. Усяго ў Беларусі паводле літоўскай асацыяцыі аўтаперавознікаў Лінава застаюцца каля 2000 цяжкавікоў і каля 3000 паўпрычэпаў. У аўтах лекі, харчы і прамысловая прадукцыя. Умова вызвалення закладнікаў паводле рэжыму Лукашэнкі, адкрыццё памежных пунктаў на літоўска-беларускай мяжы. Пры адступленні з Херсону ў 2022 годзе расійскія вайскоўцы сістэмна вывозілі экспанаты з мясцовага абласнога музею, у тым ліку жывапіс, графіку, скульптуру і іканапіс. Сярод скрадзенага былі і творы беларускіх мастакоў. У абнародаваным галоўным управленнем выведкі ўкраіны пераліку выкрадзеных карцінаў ёсць працы Вітольда Бялыніцкага-Бірулі, Георгія Паплаўскага, графіка Сямёна Геруса. Сярод выкрадзеных ёсць таксама карціны мастакоў, якія нарадзіліся ў Беларусі, але потым звязалі жыццё з іншымі краінамі – Льва Бакста, Барысава Заборава і Уладзіміра Пуцейкі. Неафіцыйныя заробкі, схаваная выручка і абслугоўванне без касавага чэку. Падатковыя службы правялі маштабнае правяранне прыватных медычных цэнтраў у Менску і Менскай вобласці, ды выявілі шэраг парушэнняў. Паводле Міністэрства падаткаў і збораў асаблівую увагу спецыялістаў прыцягнула неадпаведнасць паміж вялікую колькасцю пацыентаў і нізкаю выручкай. Аказалася, частка кліентаў плаціла наяўнымі, без касавага апарата. Таксама паслугі часта надаваліся пасля 17-й гадзіны і ў выходныя дні. Да прыкладу, няўлічаная выручка аднаго з стаматалагічных цэнтраў каля Менску склала больш за 3 мільёны рублёў. Аплата ад пацыентаў ішла міма касы 4 гады. Вынікі правярання перадалі следчаму камітэту. 48-гадовы жыхар Жодзіна апавёў у тык-току, што ў пачатку лістапада на ягоную сям'ю і сям'ю сябра напала група маладзёнаў. Мужчына атрымаў траўмы, у тым ліку страсенне мазгоў. Канфлікт адбываўся пры дзецях. Праваахоўнікі хутка прыбылі на выклік і затрымалі хуліганаў, аднак неўзабаве нападнікаў адпусцілі, а заявы ў міліцыю так і не прынялі. Есть видео, факты с аудиозаписью нападения, там, где нецензурная брань. При маленьких детях. Моя дочка шокирована, телефон мой разбит. У всех моральное унижение публичное. И без суда и следствия они отпущены. Не дапамагла міліцыя і прапагандыстцы з праўладнага рэсурсу «Спутнік» Кацярыне Куніцы.
У Менску з ейнай кавярні самаабслугоўвання вынеслі ўсё ад кубачкаў і цукру да сіропаў. Твар злодзея добра зафіксавала камера відэаназірання. Пра гэтае здарэнне нават выйшаў сюжэт на дзяржаўным канале ОНТ. Аднак караць злачынцу адмовіліся. Як высветлілася, складу злачынства тут няма. У міліцыі пастанавілі, што ўсе гэтыя кубачкі, саломкі і цукар бясплатная маёмасць, бо аплата ідзе толькі за каву. Прапагандыстка спрабавала дабіцца справядлівасці і праз пракуратуру, але там атрымала адпіску. Скончыўся тэрмін, на працягу якога рашэнне можа аскардзіць. У Беларусі пачнуць рэгуляваць памер бульбы. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю зацвердзіла новыя стандарты прадукцыі, якую пастаўляюць у межах дзяржаўных замоваў. Цяпер для продажу ў крамах дапушчальная бульба памерам ад 45 да 80 мм. Меншая лічыцца нефарматам. Такое рашэнне прынялі пасля скаргаў грамадзянаў на занадта дробную бульбу ў крамах. У дакуменце таксама прапісаныя патрабаванні да яблыкаў, тэрміны фарміравання цэнаў і паставак, а таксама аб'ёмы гародніны, што захоўваецца ў стабілізацыйных фондах. Раней у Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання заверылі, гэтым разам бульбы ў краіне хопіць на цэлы год. У камунаркі новае гучнае партнёрства. Кандытарская фабрыка выпусціла эскімо са смакам сталічных цукерак разам з менскім холадакамбінатам нумар 2. Марозіва сталічны эліт з араматам ванілі ў горкім шакаладзе з жалейным начыннем выпусцілі 10 лістапада. Першую партыю эскімо абяцаюць даставіць у менскія крамы. Цытата «зусім хутка». Раней камунарка прэзентавала вынік супрацы з кампаніяй «Модум», што займаецца вытворчасцю касметыкі. Разам яны стварылі зубную пасту са смакам сталічных цукерак і мяты. Жыхарам аднаго з сталічных шматпавярховікаў выставілі рахунак на 27 тысячаў беларускіх рублёў. Такая сума паводле каштарысу камунальнікаў пойдзе на рамонт пад'езду. Жыхары дому незадаволеныя такім рахункам і думаюць, што рамонт можна зрабіць танней. Тым часам у ЖКГ тлумачаць, што ў суму ўвайшло фарбаванне сценаў, замена тынкоўкі, аднаўленне падлогі і асвятлення. Плаціць за гэта павінны ўсе жыхары, нават тыя, каго задавальняе стан пад'езду. Аплату можна ўнесці за 3 месяцы, аднак пры неабходнасці камунальнікі гатовыя падоўжыць гэты тэрмін. На адной з заправак каля Менску заўважылі лісу. Нечаканая госця прайшла праз усю тэрыторыю АЗС і ўляглася адпачываць на радасць мінакам. Нагадваем вам, што лісы могуць пераносіць хваробы, таму намагацца наблізіцца да іх ці пакарміць не варта. А вось паназіраць збоку прапануем і вам без каментара. Ты видишь? Гэта былі галоўныя навіны на раніцу серады. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат а 20 паводле Менску. Калі вы лічыце нашу працу карыснаю, пастаўце падабайку і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютубе, а таксама падпішыцеся на сацыяльныя сеткі Белсату. Але дбайце пра сваю лічбавую бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.